Отца и Сына и Духа Святого. Ласка нашего Пана Иисуса Христа, любовь Бога Отца, и едность Духа Святого нехай будут с усіми вами. Дорогие сестры и браты, сегодня в литургии Костела отзначаем другую звычайную неделю. Эта неделя является как бы протягом объявления Пана, потому что сегодня в Евангелии почуем про первый цуд Иисуса Христа, який здійснив у Кані Галилейской. Эти дни, почавши от объявления Пана про схрост до сегодняшней недели, черговыми этапами Иисус проявляет себе у своем народе. А праз гэта проявляется так само у первую чергу любовь Бога до кожного из нас. Падчас гэтай святой мшы молимся за всю нашу парафію, просячы патрэбных ласкаў для кожнага з нас. Памятаем таксама про наших близких памерлых, якія адышлі з гэтага свету, выпрошваючы у Бога для іх жыццё вечнае. Сёння таксама будзем сведкамі прыняцця новага чалавека у нашу супольнасць нашай парафіі. Таксама захвочваю ўсіх нас маліцца за дзіця, бацькоў і хросных, каб сапраўды ласка Духа Святога могла пролиться на их сердце и на их жыццё. Дорогие бацькі, якое імя вы выбрали для свайго дзіцяці? Чаго вы просіце ў Касцёла Божага для Богдана? Дорогие бацькі, просячы хросту для вашага дзіцяці, ці ўсведамляеце вы, што прымаеце на сябе абавязак выхаваць яго ў веры, каб, захоўваючы Божыя запаведзі, яно любіла Бога і бліжняга, як нас навучыў Jesús Христос? А вы, хросныя, ці гатовы дапамагаць бацькам гэтага дзіцяці выконваць іх абавязак? Богдан, Касцёл Божы, прымае цябе з вялікай радасцю. Ад яго імя я пазначаю цябе знакам крыжа, а пасля мяне гэтым жа знакам Хрыста Збаўцы цябе пазначаць бацькі і хросныя. На землі супокой, людям доброй воли, хвалить Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе. Пане Боже, даруй
Помолимся. Усемогутный вечный Боже, Ты кируешь небом и землею. Выслухай ласкаво просьбы Твоего народа. Я дары наши часы с упокоем праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог празуще веки вечные. Читание книги пророка Исаии. «Деля Сиону не буду молчать, деля Єрусалема не супокоюся, покуль не ўзыдзе, як святло, справядлівасць яго, і яго збаўленне не запалае, як паходня. І ўбачаць народы тваю справядлівасць, і ўсе каралі тваю славу, і назавуць цябе новым іменем, якое вызначыць вусны Пана. І будзеш каронаю славы ў руцэ Пана і каралеўскай дыядэмай на далоні твайго Бога. Ужо не скажуць пра цябе, пакінуты. І зямлю тваю не будуць больш называць пустыняй, але будуць называць цябе маё ўпадабанне ў ім, а зямлю тваю замужняй, бо ты спадабаўся Пану. І зямля твая атрымае мужа, бо як юнак бярэ замуж дзяўчыну, так возьмуць цябе сыны твае. Як жаніх радуецца нявесце, так узрадуецца табою твой Бог». Гэта Слово Божие. Оповядайте меж народами про славу Пана. Оповядайте меж народами про славу Пана. Спявайте Пану новую песню, спявай Пану вся земля. Спявайте Пану, славьте ягоное имя. Оповядайте меж народами про славу Пана. Обвящайте с дня в день Яго збавление. Оповядайте меж племенами про славу Яго. Помеж усими народами про цуды Ягоные. Оповядайте меж народами про славу Пана. Отдайте Пану племены народов, отдайте Пану славу и моц, отдайте Пану славу деля имя Ягоного. Оповядайте меж народами про славу Пана. Поклонитесь Пану величной святыни, дрыжи уся земля перед Яго обличьем. Кажите меж племенами Пан владарить, и Он будет судить народы справедливо. Оповядайте меж народами про славу Пана.
Читання першого послання святого апостола Павла до Коринтянам. Брати, розныя ёсць дары, але той самы дух, розныя служэнні, але Пан адзін і той самы, розныя дзеянні, але той самы Бог, які робіць усё ва ўсіх. Але кожнаму даецца праўленне духа на карысць. Аднаму даецца духом слова мудрасці, другому слово пазнання паводле таго самага духа, іншаму вера ў тым самым духу, іншаму дар аздараўлення, усё ў тым жа духу, іншаму цудатворства, іншаму прароцтва, іншаму распазнання духаў, іншаму розныя мовы, іншаму тлумачэнне моваў. А ўсё гэта здзяйсняе адзін і той жа дух, які удзяляе кожнаму паасобку, як жадае. Гэта Слова Божае. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Пан покликав нас праз Євангеліє, каб ми отримали славу Пана нашого Єсуса Христа. Аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Яна. У той час у Кані Галілейскай было вяселле, і маці Єзуса была там. Быў запрошаны на вяселле таксама і Єзус, і вучні ягоныя. І калі не хапіла віна, маці Єзуса сказала яму: «Не маюць віна». Адказаў ёй Єзус: «Жанчына, ці гэта мая альбо твая справа? Яшчэ не прыйшоў час мой». Маці яго сказала слугам: «Тое, што ён скажа вам, зрабіце». Было ж там 6 каменных збаноў, пастаўленых для юдэйскага ачышчэння, якія змяшчалі 2 альбо 3 меры. Езус сказаў: «Напоўніце збаны вадою». І напоўнілі іх аж да верху. І кажа ім: «Цяпер зачэрпніце і занясіце кіраўніку вяселля». І панеслі. Калі ж кіраўнік вяселля пакаштаваў ваду, што стала віном, і не ведаў, адкуль яно ўзялося, ведалі толькі слугі, якія чэрпалі ваду, то паклікаў жаніха і кажа яму: «Кожны чалавек падае спачатку добрае віно, а калі нап'юцца, тады горшае. Ты ж бярог добрае віно аж дагэтуль». Такі пачатак учыніў Езус у Кані Галілейскай і аб'явіў славу сваю, і паверылі ў яго вучні ягоныя. Пасля гэтага прыйшоў ён у Кафарнаум, ён сам і маці ягоныя, і браты, і вучні ягоныя, і прабылі там некалькі дзён. Гэта слова Пана. Дарагі, наш слухач праснуўся таксама, таму заахвочвае нас усіх да слухання больш уважлівага Божага Слова.
Таму што он заўсёды, калі святар гаворыць, а дзіця плача, ёсць такая канкурэнцыя, да? Каго больш слухаць. Вось. Але сённяшняе Божае Слова датычыць, так як я казаў на пачатку, Божай любові і аб'яўлення Езуса Хрыста, які аб'яўляецца таксама вось у хросце, у сакраменце хросту, які праз некалькі хвілін прыме і Богдан. І вось заўсёды аб'яўленне Езуса звязана з радасцю таго, што мы можам быць сведкамі Божай любові. Так як першае аб'яўленне Езуса было у яслях, калі прыйшлі да яго 3 мудрацы, пазней у Ярдане, калі Езус прыйшоў хрысціцца, і таксама сёння, калі чуем пра пачатак знакаў, якія Езус учыніў у Кане Галілейскай, перамяняючы ваду ў віно. І думаю, што у гэтых 3 момантах, пра якія гаворым, што гэта аб'яўленне Пана, мы сёння таксама можам чарговы раз убачыць дзеянне Бога у жыцці чалавека. Першае чытанне з кнігі прарока Ісаі, які прапаведаваў прыйсце Езуса Хрыста. І ён сёння гаворыць пра народ, пра зямлю Ізраіля, кажучы: «Будзеш каронаю славы ў руцэ Пана, каралеўскай дыядэмай на далоні твайго Бога». Пророк Ісая таксама параўноўвае народ ізраільскі, зямлю Ізраіля да абранніцы Пана. І сёння таксама, калі мы разважаем пра аб'яўленне Езуса ў Кане Галілейскай, разважаем пра вяселле, пра тое, што для Езуса, нават не гледзячы на тое, што ён кажа, што не прыйшла яшчэ мая гадзіна, яшчэ не час, кажучы да сваёй маці: «Гэта ж не мая, не твая справа, мы сюды прыйшлі як госці», то Езус усё ж такі слухае Марыю, якая кажа так паціху: «Зрабіце тое, што ён вам скажа». І як бы ў гэтым, таксама ў гэтых словах праяўляецца вось такі давер Марыі да Божай любові, якая праяўляецца насуперак логіцы, да? Таму што яны, Марыя і Езус, і там вучні Езуса, яны запрошаныя на гасціну. Што ім з гэтага, што ім да таго, што не хапае віна? Але згадзіцеся таксама, што віно гэта не з'яўляецца якім-то першасным прадуктам, без якога чалавек не можа жыць. Але у гэтым цудзе ў Кане Галілейскай Бог паказвае таксама, паказваючы сваю славу, паказвае таксама тое, што нават пра такія рэчы Бог клапоціцца ў жыцці чалавека. Наколькі шматгранны вось гэты клопат Бога пра жыццё кожнага з нас. Мы часта ў сваім жыцці бачым тыя рэчы, якія нам нейкім чынам дакучаюць, якія, можа, нас непакояць, на якія наракаем таксама на тое, што, можа, нечага не маем. Ніколі не наракаем на тое, што маем зашмат. Ніколі не наракаем, што маем столькі, што можам падзяліцца з іншымі. Але толькі наракаем на недахоп. Тады, калі нечага нам не хапае, гэта не абавязкова нейкія матэрыяльныя даброты. Гэта сёння чуем чытанне з паслання да карынцянаў пра тое, што кожны з нас
мае розныя дары. Аднаму даецца нешта адно, іншаму там дар аздараўлення, іншаму цудатворства, іншаму прароцтва, іншаму распазнання духаў, іншаму розныя мовы. І так, калі чытаем святога Паўла, можам задумвацца, а што ж мы маем з гэтага ўсяго. І можа аказацца, што так сапраўды і можа нічога не маем. І тады, канешне, вось бачым, што нашы рукі пустыя, і што так сапраўды мы Богу зашмат такі не можам даць, а можа нават і нічога. Заўсёды ад Яго патрабуем, заўсёды ад Яго нечага чакаем, тады, калі адчуваем недахоп. І менавіта такая натура чалавека, што мы бачым больш ахвотна і заўважаем больш ахвотна тое, што дрэннае ў нашым жыцці, а не бачым тых дароў, якія Бог нам дае. І думаю, што сённяшняя літургія слова таксама датычыць таго, каб мы чарговы раз зрабілі ў сваім жыцці аналіз таго, што мы ад Бога атрымалі. Не аналіз таго, што і чаго мы не маем, але таго, што атрымалі. І сапраўды, сённяшняе Евангелле нам гэта вельмі так добра паказвае. Езус клапоціцца пра тыя бытавыя справы, пра тыя не найважнейшыя справы ў жыцці чалавека. І менавіта вось гэты клопат Бога з'яўляецца прычынай таго, што нашае жыццё становіцца прыгажэйшым, больш каляровым, набірае сэнсу. Сёння вельмі часта чалавек у сваім жыцці губляе Бога. Але варта памятаць таксама, што калі мы губляем Бога, то губляем таксама і сябе. Губляем таксама сэнс свайго жыцця, сэнс свайго паклікання. А Езус сёння прыходзіць да нас для таго, каб нашае жыццё напоўніць сабой, зрабіць яго больш поўным, зрабіць яго больш прыгожым, паказаць нам чарговы раз сваю ласку, паказаць нам чарговы раз сябе, і нават у такіх простых рэчах, да якіх мы, можа, і прывыклі. Але сёння, калі будзем сведкамі хросту, не першы раз, і, можа, не чарговы, а ўжо нейкі там 10, 100, 20. І да гэтага мы прызвычаіліся. Таксама, як да святой імшы мы можам прызвычаіцца. А гэта ж таксама тое ж перамяненне Езуса Хрыста, перамяненне хлеба ў цела Хрыста, перамяненне вады ў кроў Хрыста, якое і запавядаў вось гэты цуд у Кане Галілейскай. Езус кажа, яшчэ не прыйшоў мой час. Яшчэ не час, калі я сяду са сваімі вучнямі на апошняй вячэры і дам ім хлеб і віно і скажу, бярыце і ешце, бярыце і піце. Але аднак вось сённяшні цуд, ён папярэджвае ўсе іншыя. Папярэджвае, паказваючы тое, што ўсе іншыя цуды, пра якія мы ведаем, цуды аздараўлення, выгнання злых духаў, уваскрасення, яны таксама накіраваныя на дабро чалавека і на пошук чалавека праз Бога. І, дарагія, сёння варта, звяртаючы ўвагу на такія рэчы, можа, якіх мы раней не бачылі, варта іх шукаць. Варта шукаць вось гэтых знакаў Божага дзеяння у нашым жыцці, у нашай штодзённасці. Узгадваецца мне такая, можа, трошкі смешная гісторыя, але таксама пра вяселле. У адной парафіі маладыя сабіраліся пажаніцца і не мелі там вялікіх магчымасцяў, каб наняць зал, куды запрасіць гасцей і так далей. І прыйшлі да пробашча, і кажуць, слухайце, ойча, можна тут каля касцёла, на прыкасцёльнай тэрыторыі мы зробім вяселле.
запросім сюды тое, што маем, і гасцей, і падзелімся тым, што маем, зробім нейкія сталы, так па-простаму, але каля касцёла. Ну і, канешне, пробашч згадзіўся, ну але ж, як гэта часта бывае, все сабраліся на вяселле і пайшоў дождж. Вось пайшоў дождж, ну і пробашч бачыць, што ну тут бяда, трэба ратаваць неяк, ну і запрасіў у касцёл. Запрасіў у касцёл гэтых вясельных усіх, ну і канешне, ну і вяселле ў касцёле, на вуліцы дождж. Ну а прыйшла адна такая пабожная парафіянка і да пробашча, канешне, з прэтэнзіямі, што ж вы такое робіце, ксёндз пробашч, што вот так не павінна быць, гэта недастойна, што вось тут вяселле ў касцёле, гэта дом Божы, дом малітвы. Ну, а пробашч кажа, ну, але слухайце, вось, ну, Езус таксама быў на вяселлі, нават перамяніў ваду ў віно. Ну, а яна так кажа, ну, так зразумела, што Езус там быў на вяселлі, але там не было найсвяцейшага сакраменту. І гэта чарговы раз, вось гэтая гісторыя паказвае нам тое, што мы не заўсёды бачым тое, што павінны бачыць, тое, што хоча, каб мы бачылі вачамі Бога. Няхай сённяшняя нядзеля і сённяшняя падзея, у якой будзем удзельнічаць у хросце Богдана, таксама дазваляе нам чарговы раз бачыць тыя справы, якія не бачныя на штодзень, не бачныя у нашым такім бегу за рознымі клопатамі, рознымі справамі нашага жыцця. Але варта часам затрымацца, каб паглядзець глыбей, каб убачыць у сваім жыцці дзеянне Бога. Амен. Дарагія, устанем зараз. Просім Езуса Хрыста быць міласэрным да гэтага дзіцяці, да яго бацькоў, хросных і ўсіх ахрышчаных. Молімся, каб з вады і Духа Святога гэтае дзіця адрадзілася да жыцця вечнага. Цябе просім. Молімся, каб яно стала жывым членам Твайго святога касцёла. Цябе просім. Молімся, каб яно магло слухаць Тваё святое Евангелле, захоўваць яго і быць яго сведкам. Цябе просім. Молімся, каб яно з радасцю магло ўдзельнічаць у Тваёй ахвярнай гасціне. Цябе просім. Молімся, каб яно любіла Бога і бліжняга, як Ты навучыў нас. Цябе просім. Молімся, каб навучанае словамі і прыкладам хрысціянаў яно ўзрастала ў святасці і мудрасці. Цябе просім. Молімся аб Божым благаслаўленні для Сафіі ў дзень нараджэння. Цябе просім. Молімся за нашу парафію, за нас усіх, каб мы, як вучні Езуса Хрыста, заўсёды захоўвалі адзінства веры і любові. Цябе просім. Святая Марыя, Маці Божая, святы Яне Хрысціцелю, святы Юзафе, святыя Пётра і Паўле, святы Богдан, усе святыя Божыя, усемагутны вечны Божа, Ты паслаў у свет свайго Сына, каб ён адхіліў ад нас моц сатаны духа няправеднасці, а чалавека, вызваленага з цемры, перанёс у цудоўнае валадарства Твайго святла. Пакорна молім Цябе, каб Ты, вызваліўшы гэтае дзіця ад першароднага граху, учыніў яго святыняй Тваю велічы і месцам прабывання Духа Святога. Праз Хрыста, Пана нашага.
Молімся, дарагія браты і сёстры, каб Пан Бог усемагутны адарыў гэтае дзіця новым жыццём з вады і Духа Святога. Божа, нябачнай моцай Ты здзяйсняеш незвычайныя рэчы праз сакраментальныя знакі. На працягу гісторыі збаўлення Ты падрыхтаваў ваду Табою створаную, каб яна выяўляла ласку Святога Хросту. На пачатку свету Твой Дух узносіўся над водамі, каб ужо тады вада атрымала моц асвячэння. Божа, нават у водах патопу Ты даў нам вобраз адраджэння, бо тая самая стыхія паклала канец заганам і дала пачатак цнотам. Божа, Ты ўчыніў, што сыны Абрагама прайшлі па сухім дне Чырвонага мора, каб народ, вызвалены з няволі фараона, стаў вобразам будучай супольнасці ахрышчаных. Божа, Твой сын ахрышчаны Янам Хрысціцелем у водах Ярдану, быў намашчаны Духам Святым, а калі вісеў на крыжы, з яго боку праліліся кроў і вада. Пасля свайго з мёртвых паўстання ён наказаў вучням: «Ідзіце і навучайце ўсе народы, хрысцячы іх у імя Айца і Сына і Духа Святога. Узглянь на свой касцёл і пажадай у ім адкрыць крыніцу Святога Хросту. Няхай гэтая вада праз Духа Святога атрымае ласку Твайго адзінароднага Сына, каб чалавек, які створаны на Тваё падабенства і праз сакрамент Хросту ад бруду усялякіх грахоў абмыты, адрадзіўся з вады і Духа Святога да новага жыцця дзіцяці Божага. Просім Цябе, Пане, няхай праз Сына Твайго на гэтую ваду сыдзе моц Духа Святога, каб усе, хто праз Хрост пахаваны разам з Хрыстом у смерць, з ім таксама і паўсталі да новага жыцця, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амин. Праз таямніцу гэтай асвечанай вады спашлі ласку духоўнага адраджэння Твайму слузе Богдану, якога ў веры касцёла Ты паклікаў да Хросту, каб ён меў жыццё вечнае праз Хрыста, Пана нашага. Амин. Дарагія бацькі і хросныя, праз сакрамент Хросту прынесенае Вамі дзіця атрымае як дар Божай любові новае жыццё з вады і Духа Святога. Старайцеся выхоўваць яго ў веры так, каб гэтае боскае жыццё было захаванае ад заразы граху і магло няспынна ўзрастаць у вашым дзіцяці. Калі ж вы, кіраваныя вашай верай, гатовыя прыняць на сябе гэты абавязак, то, узгадваючы свой уласны хрост, адрачыцеся ад граху і вызнайце веру Езуса Хрыста, бо гэта вера касцёла, у якой прымае хрост вашае дзіця. Ці выракаецеся граху, каб жыць у свабодзе дзяцей Божых? Выракаюся. Ці выракаецеся ўсяго, што вядзе да зла, каб грэх не панаваў над вамі? Ці выракаецеся сатаны, галоўнай прычыны граху? Ці верыце ў Бога Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі? Ці верыце ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага Пана нашага, народжанага з Дзевы Марыі, замучанага і пахаванага, які ўваскрос з памерлых і сядзіць праваруч Айца? Ці верыце ў Духа Святога, святы касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела і жыццё вечнае? Гэта наша вера, гэта вера касцёла вызнаваць, якую наш гонар у Езусе Хрысце, Пану нашым. Амин. Ці хочаце вы, каб Богдан прыняў хрост у веры касцёла, якую мы ўсе разам з вамі толькі што вызналі? Богдан, я цябе крышчу у імя Айца і Сына і Духа Святога.
Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на веки. Усемагутны Бог, Отец Пана нашага Езуса Христа, які вызваліў Цябе ад граху і адрадзіў з вады і Духа Святога, сам намашчае Цябе хрызмам збаўлення, каб Ты, далучаны да Яго народа, прабываў у Христе, святару, прароку і валадару на жыццё вечнае. Богдан, ты стаў новым стварэннем і апрануўся ў Хрыста. Няхай гэтае белае адзенне будзе для цябе знакам годнасці дзіцяці Божага. З дапамогаю слова і прыкладу блізкіх нясі яе незабруджанай на жыццё вечнае. Прыміце святло Хрыста. Вам, бацькі і хросныя, давяраецца падтрымліваць гэтае святло, каб вашае дзіця, асветленае Хрыстом, заўсёды паводзіла сябе як дзіця святла і, трываючы ў веры, магло выйсці насустрач прыходзячаму Пану разам з усімі святымі ў небе. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Пан Бог, прими ахвяру с рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего. Пане наш Боже, да поможи нам годно удельничать в этих святых таямницах, бо коли мы складаем эвхаристичную ахвяру, здійсняється справа нашого откуплення праз Христа Пана нашого. Пан з вами. Угору серце. Дякуєм Пану Богу нашому.
Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Ён сваім нараджэннем з Дзевы Марыі адарыў чалавецтва новым жыццём. Сваёю мукаю знішчыў нашыя грахі. Паўстаннем з мёртвых даў нам удзел у жыцці вечным, а узыходзячы да Цябе, Ойча, адчыніў нам брамы неба. Таму за анёламі і святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі усклікаючы. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога праз Христа, просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёй нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Езу, Вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас згоднымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай, Паннай Марыяй, са святым Юзафам і яе абраннікам, са святымі апосталамі і усімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа.
Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Божа Ойча усемагутны, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Атрымалі мы Духа Святого, які нас учыніў Божымі дзецьмі, таму асмельваемся казаць. Горы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Бо Тваё валадарства і моц і хвала. Пане Езу Христе, Ты сказаў апостолам Тваім: супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам. Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Тваёй воляй дарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце бліжняму знак супакою. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя.
Помолимся. Пане наш Боже, наполни нас духом Твоей любови и у Своей добрыни з'яднающих, кого Ты поселил одним хлебом небесным, праз Христа Пана нашего. Дорогие, послухайте яшчэ некалькі аб'яваў на гэтым тыдні, на гэты тыдзень. Дзякуй вялікі за кожную ахвяру, за дапамогу на карысць нашых касцёла і кляштара. Дзякуй тым, хто на гэтым тыдні прыбіраў касцёл. Дзякуй, хто на гэтым тыдні прымаў нас пастырскім візітам. За ўсё добро, няхай узнагародзіць вас Пан Езус і святы наш Айцец Францішак. У пятніцу, 21 студзеня, ўспамін святой Агнешкі, панны і мучаніцы. З 18 по 25 студзеня традыцыйна праходзіць у каталіцкім касцёле в Беларусі тыдзень малітваў аб адзінстве хрысціянаў. І сёлета яго тэмай сталі словы з Евангелля паводле Мацвея. Мы бачылі зорку ягоную на ўсходзе і прыйшлі пакланіцца яму. Пачынаючы з 20 студзеня на працягу 9 дзён перад вячэрняй святой імшой будзе маліцца навеннай да благословенной Болеславы Марии Лямент, панны, заснавальніцы кангрэгацыі нашых сясцёр-місіянерак святой сям'і. Да ўвагі тых, хто яшчэ не прыняў сакрамент канфірмацыі альбо бежмавання, у гэтым годзе у нашай парафіі будзе удзелены гэты сакрамент. Зацікаўленых просім записываться на падрыхтоўку у закрыстыі, у сестры Ігнацыі. На гэтым тыдні таксама завершым калядны пастырскі візіт. У аўторак о 15 гадзіне адведаем жыхароў вёскі Хожава, а ў панядзелак і сераду наведаем тых, хто не змог нас прыняць на мінулым тыдні па розных прычынах. Запрашаем таксама наведваць парафіяльную краму, дзе можна набыць рэлігійную літаратуру, часопісы. Нагадваем, што нядзельная святая імша таксама трансліруецца на нашым YouTube-канале. Гэтае у 10 гадзін кожную нядзелю. І запрашаем наведваць наш сайт PioBuy, дзе там таксама можна атрымаць карысную інфармацыю, таксама перагледзіць яшчэ аб'явы, можа, калі у каго ёсць нейкія пытанні. А на тыдзень працы, адпачынку прыміце Божие благословление. Пан з вами. Няхай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите у супокои Христа. Дякуєм Пану Богу. Святый Архангеле Михайле, бережи нас у змаганні, супроть спокусов и пасток злого духа. Будь нам обороной, княжу войска небесного, мocою Божою скинь у пекло сатану и інших злых духов, які